прылецела, я хачу табе нешта падарыць. Якая прыгажосць! Пачакай, але ж гэта... Так, гэта ён. Але я думала, бабуля ўраніла яго ў акіян. Ну а я нырнуў і дастаў яго для цябе. Ага, не варта было. Бой зноў, сэрцам тваім я гуляла ў мяч і сама прапала. Твой ты думаў, з нябёсаў прыйшла. Я не цнотлівая, ой, здаецца, і зноў я сэрцам тваім гуляла бы ў мяч. О, милый, милый, так и не чакаў, хоць я і з нябёсаў. Я не цнотлівая, ой, здаецца, і зноў я сэрцам тваім гуляла бы ў мяч. О, милый, милый, так и не чакаў, хоць я і з нябёсаў. Я не цнотлівая. Калі вам спадабаўся гэты пераспеў, падпішыцеся на мой тэлеграм-канал. Вас чакаюць навіны, мемы, анонсы, кружочкі. Таксама заклікаю вас падтрымаць мою творчасць на бусці. Пачуемся ў новым пераспеве.